Євангеліє паводле Мацвея. Езус сказаў сваім вучням: «Не кожны, хто кажа мне «Пане, Пане», увойдзе ў нябеснае валадарства, але той, хто выконвае волю Айца майго, які ў нябёсах. Многія скажуць мне ў той дзень: Пане, Пане, ці не ад Твайго імя мы прарочылі, і ці не Тваім іменем выганялі злых духаў, і ці не Тваім іменем многія цуды чынілі. І тады скажу ім: я ніколі не ведаў вас. Адыдзіце ад мяне вы, што чыніце беззаконне. Таму кожны, хто слухае гэтыя словы мае і выконвае іх, будзе падобны да чалавека разумнага, які пабудаваў свой дом на скале. Пайшоў дождж, разліліся рэкі, падзьмулі вятры і ударылі ў дом той, а ён не ўпаў, бо пастаўлены быў на скале. Кожны, хто слухае гэтыя словы мае і не выконвае іх, будзе падобны да неразумнага чалавека, які пабудаваў свой дом на пяску. Пайшоў дождж, разліліся рэкі, падзьмулі вятры і ударылі ў дом той. І ён упаў, і падзенне яго было вялікае. Калі Езус скончыў гаварыць, здзіўляліся людзі вучэнню ягонаму, бо ён вучыў іх як той, хто мае ўладу, а не як кніжнікі.